Моцны снегопад накрыў сёння Мінск. Вышыня снежнага покрыва на працягу сутак па прагнозах павялічыцца да 5-6 сантыметраў. У сувязі з пагаршэннем умоў надвор'я дзяржаўтаінспекцыя просіць вадзіцеляў не парушаць правілы прыпынку і стаянкі, каб не перашкаджаць снегаўборачнай тэхніцы, а пешаходаў быць асабліва ўважлівымі пры пераходзе праезнай часткі. Тым, хто за рулём, неабходна вытрымліваць хуткасны рэжым і дыстанцыю, не дапускаць рэзкіх манеўраў і тармажэнняў і па магчымасці ўстрымацца ад выкарыстання асабістага аўто ў перыяд дрэннага надвор'я. Экіпажы арыентаваны і на аказанне дапамогі ўсім удзельнікам дарожнага руху, якія трапілі ў складаную сітуацыю. Тым часам сіноптыкі на тыдні прагназуюць вільготнае надвор'е і заўтра ў рэгіёне мокры снег, парывісты вецер. Тэмпература паветра ноччу -2, днём каля +1. А серады пахаладае, у начныя гадзіны да -7 градусаў, у дзень каля 0, а ападкаў стане менш. По Минской области на предстоящей неделе погода по-прежнему будет выше климатической нормы. Еще в ближайшие сутки погоду будут определять фронтальные разделы, поэтому во многих районах пройдут кратковременные осадки, в основном в виде мокрого снега. В отдельных районах не исключен слабый гололед, на дорогах гололедица. Ветер с южного повернет на западный, северо-западный будет порывистый. Температура воздуха в ночные часы около 0, днем в основном -2 по северо-западу и до +2 градусов на юго-востоке области. Такая температура больш характэрная для сакавіка, а вось на выхадныя крыху пацяплее. Днём да +4, у заходніх раёнах увогуле да 7 градусаў цяпла.